Немагчыма. Walt Disney Pictures і Walden Media. Схапіць іх. Ёсць прароцтва. З'явяцца два сыны Адама і дзве дачкі Евы, якія перамогуць белую вядзьмарку. І тады скончыцца 100гадовая зіма. Думаю, вы помиляетеся, мы не герои. Не памыляемся. Аслан ужо блізка. Паводле шэдэўра Клайва Льюіса. Аслан, нам патрэбна дапамога. Ведаю, але зразумейце, будучыня Нарніі залежыць ад вашай адвагі. Калі Аслан хоча вайны, ён атрымае вайну. У студзені. Некаторыя шляхі уводзяць нас далёка. Некаторыя прыгоды прыводзяць да нашага лёсу. Яны ідуць іх значна больш за нас. Перамагаюць не колькасцю. Так, але яна не зашкодзіць. Хронікі Нарніі. Леў, вядзьмарка і гардэроб. 5-7 студзеня ў кінатэатры Масква, 12-14 у кінатэатры Валком Сінема. Падрабязнасці на kinokong.by.